Улады шмат кажуць, што ў нас сацыяльна арыентаваная дзяржава. Але гэта не зусім праўда. Напрыклад, памеры і крытэрыі падтрымкі для беспрацоўных і малазабяспечаных сем'яў не адпавядаюць сучасным выклікам беларускай эканомікі. За апошнія 10 гадоў патэнцыял росту беларускай эканомікі упаў амаль да нуля. Праз мізэрны эканамічны рост сацыяльная дамова апошніх 25 гадоў паміж уладай і грамадствам паступова разбураецца. Каб не трапіць у так званую пастку беднасці, трэба праводзіць рэформы. Але папярэдне трэба забяспечыць падтрымку для найбольш неабароненых груп насельніцтва. Вось 3 рэчы, якія трэба зрабіць. У першую чаргу трэба павялічыць падтрымку для беспрацоўных. Гэта ўжо даўно рэкамендуюць МВФ, Сусветны банк і іншыя міжнародныя установы. Сёння падтрымка для беспрацоўных у Беларусі неабгрунтавана нізкая. У 2019 годзе дапамога па беспрацоўю ў Беларусі складала ад 12 да 24 даляраў. Гэта ў разы менш, чым у суседняй Польшчы, Літве, Расіі ці нават ахопленай вайной карупцыяй у краіне. Натуральна, што ні за 12, ні за 24 даляры немагчыма пракарміць сябе, сваю сям'ю, заняцца павышэннем кваліфікацыі альбо пошукам працы, якая адпавядае тваім магчымасцям і чаканням. Пры гэтым цябе, як дармаеда, наша сацыяльна арыентаваная дзяржава пакарае павышэннем квартплаты. Таму даводзіцца хапацца за любую працу альбо нават з'язджаць на заробкі за мяжу. З іншага боку, тыя, хто яшчэ заняты, але незадаволены сваёй працай, баяцца звольніцца, таму што не могуць разлічваць на падтрымку з боку дзяржавы падчас беспрацоўя. Такім чынам, праз неэфектыўнае размеркаванне рэсурсаў губляецца чалавечы патэнцыял і ў выніку патэнцыял для эканамічнага росту. А калі хтосьці запытаецца, адкуль взяць грошы для беспрацоўных? Дык грошы для іх ёсць, між іншым ад скарачэння субсідый для дзяржпрадпрыемстваў і падтрымкі ад міжнародных фінансавых арганізацый. Паверце, штучнае захаванне занятасці на дзяржпрадпрыемствах каштуе значна больш, чым падтрымка для беспрацоўных. У рэкордным 15 годзе дзяржаўныя субсідыі для стратных прадпрыемстваў склалі 9,5% валавага прадукту. Толькі уявіце сабе, гэта ў 1500 разоў болей, чым гадавыя выдаткі на дапамогу па беспрацоўі. Па-другое, трэба зрабіць націск на адрасную дапамогу, замест усеагульнай, каб яна сапраўды трапляла да тых, хто яе найбольш патрабуе. Паводле Сусветнага банку, структура сацыяльных выдаткаў у Беларусі вельмі спецыфічная. 70% ідзе на дапамогу сем'ям з дзецьмі, у тым ліку на мацярынскі капітал. Яшчэ чвэрць на дапамогу для інвалідаў і сацыяльныя пенсіі, тады як на адрасную дапамогу малазабяспечаным толькі 3%, а на дапамогу па беспрацоўі яшчэ на парадак менш. Гэта добра, што дзяржава ў нас падтрымлівае шматдзетныя сем'і, але дрэнна, што яна забывае пра ўсіх астатніх. У выніку, у малых гарадах і вёсках праз адсутнасць працы і годнага заробку нярэдка жанчыны нараджаюць дзяцей, каб хоць неяк пратрымацца. А калі дапамога на дзяцей заканчваецца, сям'я трапляе ў яшчэ горшую пастку, таму што пасля шматгадовага працоўнага перапынку для шматдзетных маці ёсць яшчэ менш працы. Пры гэтым яны мусяць ужо выхоўваць і карміць сваіх дзяцей. А вось вам іншы прыклад неэфектыўнасці размеркавання рэсурсаў – жыллёва-камунальнай паслугі. Як вы думаеце, хто найбольш атрымлівае такіх субсідый у Беларусі? Зразумела тыя, хто мае большую кватэру, часцей карыстаецца электрычнасцю, лье больш вады і гэтак далей. Паступовая ліквідацыя субсідыявання ЖКП пачалася з 2016 году праз павелічэнне тарыфаў для ўсіх і адначасова ўвядзенне адрасных субсідый для найбяднейшых. Аднак нешта пайшло не так. Замест сапраўднай рэформы мы атрымалі яе імітацыю. Безнаяўныя субсідыі атрымала менш за 1% усіх сем'яў. І гэта было па 3 рублі на сям'ю на месяц. Урэшце, па-трэцяе, трэба далей паляпшаць умовы для вядзення бізнесу. Прапановы па рэформе сацыяльнай палітыкі – гэта ў большай ці меншай ступені пераразмеркаванне рэсурсаў ад больш паспяховых да менш паспяховых людзей. Тады як галоўны спосаб выйсці з беднасці – павялічыць агульнае багацце краіны. Менавіта капіталізм выцягнуў з беднасці больш людзей, чым сацыялізм. Таму без развіцця прыватнага сектара ў Беларусі немагчыма палепшыць дабрабыт людзей.